Гей-прайд, то бок гей-гонар. Што гэта? Канцэпцыя гей-гонару звяртаецца да пачуцця ўласнай годнасці. У дадзеным выпадку гей выкарыстоўваецца ў шырокім сэнсе, але пры жаданні можна казаць і пра лесбійскі гонар, і пра бігонар ці пачуццё ўласнай годнасці. Пачуццё ўласнай годнасці супрацьстаўляецца стыгматызацыі і маргіналізацыі ЛГБТК+ асобаў, якія зазнаюць у гамафобным гетэрасексісцкім грамадстве. У супрацьлегласць гэтаму канцэпцыя гей-гонару сцвярджае, што ЛГБТК+ асобы могуць ганарыцца тым, што яны выжылі ў варожым гамафобным свеце. Менавіта бачнасці і адкрытасці прысвечаныя гей-прайд-парады. Літаральны пераклад «парад гей-гонару», але пазней гэтую назву сталі проста скарачаць гей-парад. Першапачаткова парады гей-гонару праходзілі ў апошнюю суботу чэрвеня у памяць пра паўстанне прадстаўнікоў гей-супольнасці ў Нью-Йорку. У 1969 годзе, вядомыя як стоунвольскія бунты, калі прадстаўнікі і прадстаўніцы супольнасці запярэчылі нападу паліцыі на гей-бар Стоунвон-Ил, які знаходзіўся на вуліцы Крыстафер. Таму ў памяць пра гэтае паўстанне першыя дэманстрацыі называліся «Вызваленчы марш геяў», а ў Германіі – дзень вуліцы Крыстафер, то бок Крыстафер-стрит-дэй. Як правіла, непасрэдна само вулічнае шэсце праходзіць у выходны дзень і завяршае сабой тыдзень ці месяц разнастайных асветніцкіх, культурных, спартыўных, дабрачынных і іншых мерапрыемстваў, якія прысвечаны абвяшчэнню неабходнасці пераадолення гамафобіі і гетэрасексізму, гістарычнай памяці і святкаванню тых перамогаў, якія ўдалося дасягнуць лесбіянкам, геям, бісексуальным людзям і іх гетэрасексуальным allies.